ситуацию, когда некий футбольный тренер, например, збирає команду, збирає найлепших гульцов, збирає самые лепшие силы, які только могут быть, тренируя их, рассказывая про тактику, рассказывая про стратегию, рассказывая, як треба правильно гулять, как выигрывать все матчи. І раптом він їх питає: ну, як ви лічите, я хто? І вони кажуть: ну, звісно, ти справжній тренер, ми бачимо твоє майстерство, ми бачимо, наскільки добре ти вмієш навчати. Правильно, каже этот тренер, а теперь давайте выйдем на поле и пропустим 10 голов. Ниводного не забьем. Это наша с вами мета. Что скажут члены его команды такому тренеру? Что они будут отчувать, когда они месяцами тренировались, когда они сподевались на то, что они выиграют чемпионат, тут раптом он каже им: выходите на поле и проиграете. Ось прикладно то саме, чи навіть більше, відчував апостол Петр і ті, хто був з ним побач. Бо на питання Ісуса: за кого ви мене приймаєте, ким ви мене лічите, Петр відказав: ти Месія. Перекладаючи на сучасний термін, я би сказав: ти наш керівник, ти наш Володар, ти наш цар, президент, ти наш лідер. В ті часи бути Месією означало то, що чоловік, який казав, що я Месія, і він фактично казав: я новий цар Ізраїля, я новий Давид, я новий Моїсей. І гэты новый Моисей, гэты новый цар повинен был повесить весь народ на вызволение, про борьбу, про войну, як Ісус Навін захопил неколи с израильским народом землю ханаанскую, землю, яку Бог пообещал дать этому народу, знищив всіх ворогов и усталявал Царство Божие. Простое, что сам цар Давид, Соломон, далі інші царі узначалювали этот народ. І ось кого і чого чекали гэты люди? Нового Месію, нового Давида, нового Моисея, нового Ісуса Навіна. Коли уважливо читать Євангелие, то мы убачим, что Иисус насамрэч постоянно себе пораўноўвае и с Давидом, и с Моисеем, час от часу нават з Ісусом Навіном. Притым час от часу он каже, что нават я больше, чем Давид, я больше, чем Моисей. Бо Моисей каже, у законе написал одно, а я вам кажу. Пам'ятаєте эту фразу? Ці про Давида каже, так само пораўноўваў, як же ж сын Давида, ну, короче кажучи, там были такие месцы, коли он пораўноўваў себе с Давидом и казал, что, как бы намекал своим учням, что насамрэч я больше, чем Давид. Значит, что в голове гэтых учняў было? Коли гэты человек с Назарета больше, чем царь Давид, коли он больше, чем Моисей, значит, он увогуле зробить нечто такое надзвичайне, некую такую надзвичайную перемогу, якої ще не бачили ні айцы, ні праайцы наші. І он узначаліць гэтае паўстанне, якого так чекали тысячи людей по всім Ізраїлі. І покаже нам неверагодную перемогу, якої не бачив ще Ізраїль во всій своїй історії над гэтым язичником, над гэтым Римом. І тут раптом Ісус, після того, як усі уже нарешті визнали його Месією, царем, Давидом, Моисеем, він каже, что Сыну Человеческому много должно пострадать, и больше за то быть убиту, и зусім уже незразумелое, а в третий день воскреснуть. Поглядите, какая сильная реакция Петра. И он отводит Иисуса в бок, каже Евангелие, начал прикословить ему. Петр непослухмяно слухає Ісуса, і він каже, що можна
уявіць, што і ў якіх словах мог казаць Пётр. Гэта чалавек вельмі эмацыйны, які парывісты, ён не стрымлівае сябе ў сваіх эмоцыях. Ён не глядзіць на тое, што хто стаіць побач, хто стаіць навокал, што пра яго падумаюць людзі. Памятаеце, калі яны ўжо пасля воскресення Ісуса яны з вучнямі былі у лодцы, лавілі рыбу. Раптам некаторы кажуць: паглядзі на бераг, ці не настаўнік гэта, ці гэта не Ісус? І Пётр нават не думае, ён скідвае себе адзенне і бяжыць, каб убачыць Ісуса. Вось тут Пётр, гэты парывісты чалавек, можна ўявіць толькі, што ён казаў Ісусу. Што ён сказаў Ісусу, які ў адказ сказаў такі страшныя словы свайму найбліжэйшаму вучню: «Отойди от меня, сатана, потому что ты думаешь не о том, что Божие, но что человеческое». И тут Иисус первый раз открыто, явно показывает, что логика Царства Божьего, логика самого Иисуса, и она не такая логика, и она суперечить той логице, якая пануе в этом свете. Бо далей он каже: кто хочет душу свою сберечь, тот потеряет ее. А кто потеряет душу свою, тот сбережет ее. Это загадки, якія зноў і зноў ставіць перед сваімі вучнямі, перед нами з вами Ісус. Ці не павінны мы, правда, берагчы сябе, захоўваць сябе, сваё жыццё, сваё здароўе? Канешне. Але пры гэтым у нас ёсць небяспека, рэшце-рэшт, все гэта згубіць, страціць. І наадварот, Ісус скажа: хто згубіць душу сваю дзеля мяне і Евангелія, той захавае яе. Што гэта за словы такія дзіўныя? Что это за словы? Кто хочет идти за мною, отвергни себя и возьми крест свой и следуй за мною. У той момент, у той час было зразумела, што прапановвае Ісус сваім вучням, што прапановвае гэты трэнер сваім членам сваей команды. Пойдите и давайте все разом загинем. Першым буду я, а наступнымі будьце гатовы, магчыма, будзеце вы. Мы ведаем, што большая колькасць апосталаў і далей вучняў Христовых, яны сапраўды паміралі за веру. Хто зразумее гэтыя словы? Нам лёгка іх чытаць, але давайте спрабуем успрыняць іх на глыбіні свайго сэрца. Калі Ісус кажа не толькі Пятру, а кажа кожнаму з нас: «Ідзі за мной, забудь сябе дзеля Евангелия и будь готовы памерці разом со мной». І калі у той час гэта было зразумела, што вучняў чакае канкрэтная фізічная смерць на крыжы, таму яны і баяліся, калі Ісуса распялі, яны таксама баяліся, яны все разбегліся. Чаму яны разбегліся? Бо яны ведалі, што сёння на крыжы вісіць ён, а заўтра прыйдуць, схопяць іх, і там будуць вісець яны. І яны пад страхам разбегліся. Але нас з вами не чакае ніякая фізічная смерць. Дзякуй Богу, будзем спадзявацца на гэта, правда? Пакуль што такія часы, калі мы не павінны, як яшчэ 80-90 годаў таму чакалі хрысціяне смерці. Дзякуй Богу, мы не жывем у арабскіх краінах, дзе за спавяданне Евангелия хрысціянаў забіваюць. І гэта адбываецца зараз, у гэты час, пакуль мы тут з вами стаім. І не важна, якой канфесіі гэтай хрысціяне, праваслаўныя яны ці пратэстанты ці католікі. Іх забіваюць за тое, што яны вераць у Ісуса Христа. Але што значыць для нас, тых, перад якімі не стаіць небяспека фізічнай смерці, што значыць для нас гэтыя словы? Ідзі за мной і будь гатовы памерці. І, магчыма, тайну гэтага слова раскрывае нам апостол Павел
які сёння мы чулі такія словы ў пасланні да галатаў. Ён кажа: «Ужо жыву не я, а жыве унутры мяне сам Христос». І яшчэ адным з пасланняў да філіпійцаў ён кажа: «У нас павінны быць, унутры нас павінны быць такія самыя пачуцці». Пад гэтым падразумяваліся не толькі нейкія менавіта пачуцці, эмоцыі, але уласныя думкі, якія меў Ісус Христос. І вось калі мы пачытаем старажытную хрысціянскую духоўную літаратуру, аскетычную літаратуру, то мы бачым, што адна з формул смерці – гэта памерці такім, якім ты ёсць сёння, і стаць новым чалавекам, унутры якога жыве і думае Христос. Чалавекам, які думае і адчувае і жыве так сама, як Христос. І гэта насамрэч самае складанае, што можа быць. Бо мы усе хрысціліся з вами. Мы усе прайшлі, як кажа Павел таксама ў сваім пасланні да рымлянам, мы прайшлі праз, як Ной некалі, праз патоп, праз воды патопа, памерлі ў водах хрышчэння і аднавіліся ў Хрысце. Новы патэнцыял новага жыцця дадзены нам у хрышчэнні. Але перад намі стаіць пасля хрышчэння задача, якая? Навучыцца думаць, як думаў Христос, і навучыцца адчуваць так, як адчуваў гэта Ён. А гэта самае складанае, таму што мы дзесяцігоддзямі ўжо ходзім у царкву, ходзім у храм, але наша мысленне яшчэ абсалютна тое самае, як і ва ўсіх людзей, што навокал нас. І адчуванне нашай, пачуцці, эмоцыі тыя самыя, як у іншых людзей. У гэтым мы нічым не адрозніваемся ад іх. Чаму? Таму што у нас няма такой глыбокай унутранай працы, якая павінна быць у хрысціян. А што гэта за праца? Гэта навучыцца думаць, літаральна думаць тыя думкі, якія думае Христос. Глядзець на гэты свет і думаць пра яго так, як пра яго думае Христос і Бог. Адчуваць гэты свет так, як адчувае яго Христос і Бог. Адчуваць сябе і думаць пра сябе так, як адчувае нас і думае пра нас. Пра нас думае. Што думае пра нас Бог і што мы самі пра сябе думаем? Бог глядзіць на нас і бачыць у нас прыгажосць. А ці мы заўважаем унутры сябе прыгажосць? Бог глядзіць на нас і захапляецца намі, і радуецца за нас. Бо мы дзеці Яго. Ці мы самі у захапленні ад сябе, ці мы навучыліся бачыць гэтую прыгажосць і захапляцца сабой, і захапляцца тымі, хто побач з намі. Паглядзіце каля сябе, вось на сваіх братоў і сёстраў. Наколькі мы ўсе прыгожыя, але мы не вучымся і не ўмеем бачыць гэтую прыгажосць, так, як і бачыць яе ўнутры нас Христос. Ці мы навучыліся глядзець на гэтае жыццё не так, як мы глядзім штодзённа і ўсе людзі. Божа, якое ўсё жахліва, як усё цяжка, якія людзі ўсе злыя навокал. І горад не такі, і рэспубліка не такая, і праца не такая, людзі на працы не такія, ды ўсё не такое. Гэта не думкі Христовыя. Гэта думкі гэтага свету. Давайте вучыцца ствараць процілеглыя думкі. Давайте хоць адзін дзень, хоць адзін раз у дзень, кожны дзень будзем уставаць і глядзець так. Сёння я хочу прымусіць сябе, я хочу навучыць сябе паглядзець на гэты свет і падумаць пра яго так, як думае Христос. І прымусьце сябе падумаць, паглядзець на звычайныя рэчы, але захапіцца, паглядзець на звычайнае сваё жыццё, звычайны свой дзень, але ўзрадвацца. Калі мы не умеем дзякаваць Богу, сядьце ціха, спакойна ў сваім пакоі і падзякуйце Богу, і адчуйце, пра што і кажа Павел, мы павінны навучыцца адчуваць тое ж самае, што адчуваў Христос. Адчуйце падзяку да Айца Небеснага. Адчуйце, што Ён вас любіць. Не проста падумайце пра гэта, а адчуйце усім сэрцам, усім сваім целам, што Айцец вас любіць.
і што вы яго любіце, што ён належыць вам, а вы належыце яму. І толькі вось так, калі мы метадычна, дзень за днём, гадзіна за гадзінай, тыдзень за тыднем будзем перастройваць свой розум, перастройваць сваё мысленне, калі мы будзем перавучваць свае пачуцці ад пастаяннага незадавальнення да пастаяннай падзякі, толькі тады мы зразумеем слова Хрыста, што значыць паміраць і ісці за ім. Што значыць паміраць і атрымліваць жыццё вечнае ўжо тут, на зямлі. Бо ён сказаў у канцы: есть некоторые из стоящих здесь, которые не вкусят смерти, как уже увидят Царствие Божие, пришедшее в силе. Зразумейте, что Царство Божие уже пришло, и оно уже тут. І ми можемо уже його відчути, але треба вчитися. Як казали святі айці, як показує сучасна наука, бути добрим, бути удячним, бути радісним, це не те, що приходить від некуда. Ці повинна бути некая причина для того, як ми навчилися бути радісними, удячними і щасливими. Бути радісним, добрим, удячним і щасливим – це тільки навик. Гэта навык, які выпрацоўваецца. І пакуль мы не возьмем і не пачнем яго выпрацоўваць метадычна дзень за днём, мы ніколі не будзем ні радаснымі, ні шчаслівымі, ні добрымі. Пакуль я буду толькі сядзець і думаць: Господи, я хочу мець мышцы на руках, але я не дайду до спортзала, ці нават я дома просто не возьму, не зраблю нейкія практыкаванні, нішто іншае не зробіць мяне сільным. І толькі калі я метадычна буду практыкавацца у тым, каб быць добрым, каб адчуваць дабрыню, удзячнасць, толькі тады гэты навык стане пастаянным, стане нашай прывычкай. А як казалі у старажытнасці лацініне, прывычка – гэта другая натура, гэта другая прырода. Таму гэтыя словы, які мы сёння чулі, гэта ў тым ліку і заклік да нас, каб памерла тое старое, што ёсць у гэтым свеце, што ёсць унутры нас. Памерла, перш за ўсё, наш спосаб мыслення, нашыя думкі, каб мы літаральна замянілі, дасталі адны думкі, выкінулі, і ў сваю галаву ўставілі іншыя думкі. І каб мы ўзялі адні пачуцці, выкінулі іх і паставілі на іх месца іншыя пачуцці. А для гэтага трэба кожны дзень прывучаць сябе да радасці, да дабраты, да удзячнасці і да шчасця. Дай Бог нам адчуць ужо сёння у гэтым жыцці радасць Царства Божьего. Амінь.